Вітаю вас, сябры. Я вельмі спадзяюся, што сёння будзе без затрымак. Таму мне вельмі важна, каб вы бачылі мяне, а я бачыла вас. Зараз мы тут усё зробім прыгожа. Усё было добра. Всё на хаду. Але я зрабіла, мне здаецца, налаштавала нарэшце чат-рулетку, таму паглядзім, як гэта будзе адбывацца. Так, вітаю. Вітаю. Зараз глядзім, насколькі ў мяне ідзе затрымка, таму што гэта важліва. Вітаю, Артем. Я, на жаль, не бачу рулетку, не рулетку, а чат у кампе. Гэта дрэнна, таму што мне трэба бачыць чат. Так, жыве Беларусь, жыві вечна. Дзякуй, сябар. Зараз зробім яшчэ чат, каб ён працаваў у мяне у кампе. Але мне здаецца, штосьці ён не хоча працаваць. Ну, ладно, будем тады, напэўна, з тэлефона. Зараз я ўсё прыбіраю. Так, трансляцыю бачу. Зараз згарну гэта ўсё прыгожа, каб было. Я, на жаль, не могу вывести чат у. Вітаю, Олежа. Штосьці упэўнена была, што чат будзе у мяне у Streamlab'е, але, на жаль. Так, зараз гляджу, насколькі мне ідзе затрымка, каб я... Так, ну, чат-рулетку можна будзе схадзіць, там затрымка не вельмі вялікая, таму я вас буду чытаць з тэлефона, таму што я не бачу, на жаль, чат, таму я вымыкаю ўсё. Спрабуем. Зараз. Галоўнае, каб я не зляцела. Калі я не злячу, ўсё будзе добра. Так, я ведаю, Артем, але в мене зараз немає ні часу його купувати, ні бажання, поки що ні. Поки що працюємо так, а там далі подивимося, що буде. Це таке. Так, я все вимкнула, тому мені здається, повинна зараз трансляція ісці нормально. Я бачу, що затримок у Streamlab'е нема, тому що нехто сходив і підключив собі пакет інтернету нормальний. Ось, і мені здається, повинно усе йти добре. Я вас вітаю, Всеслав, вітаю. Дякую, що долучились. Ідуть стріми, я ведаю, але мені треба так само робити нешта такое, тим більше, що є новини і треба їх озвучувати. Тому, ну, пробачте, з ким я зараз... Мені допомагає одна цудовна дівчинка, але ми її приберемо. Пробачте, з ким я зараз веду стрім паралельно, але так само тут у нас новини є, і я б хотіла озвучити, я впевнена, що потім поглядять. Так, збираємося пару хвилинок і починаємо розмовляти на конт того, що у нас відбувається, а я покуль поспробую усе ж таки чат зробити, тому що мені він потрібен, вельми потрібен, а я його не бачу. На жаль, не бачу свій чат. Гэта дрэнна, тому що ён мне вельми потрібен. Вітаю, Абдулла Рудакі. Вельми рада бачити. Напишіть, коли ласка, як гук. Я вивела, але мені здається, що, мабуть, я трохи і ви мене не чуєте. Так, я зараз поспробую ще раз чат зробити, тому що він мені вельми треба тут.
Але, на жаль, ён чамусьці не хоча чапляцца. У астанні раз чапляўся, а зараз не чапляецца. Таму зараз спрабуем. Не бачу. О, ёсць. Цудоўна. Напэўна, ён у мяне проста не хоча ў іншым акне быць. Так, ён яго хавае проста. Всё, цудоўна. Я з чатам трошки зраблю вас вось такім чынам. Напэўна, трэба трохі пашырыць. Бачу, мае ключыкі прыйшлі, яны побач са мной. Хлопцы, вялікі дзякуй, і дзяўчаты, вялікі дзякуй, шчыры дзякуй за тое, што вы абараняеце наш чат, таму што, ну, мы яшчэ не суперзоркі, але мне здаецца, што штосьці можа адбывацца. Дзякуй, Артэм, вельмі рада бачыць. Калі ласка, распаўсюдзьце стрым. Нас сёння не так багата будзе, таму што я ведаю, што мае украінскія сябры, яны зараз заняты ў іншых стрымах, але для нас гэта не праблема. Я ўпэўнена, мы будзем сёння размаўляць агульна пра беларускія навіны, а таксама, калі ўсё будзе добра, сходзім у чат-рулетку, таму што сёння прыляцела навіна, якая мяне вельмі павесяліла, і я хачу яе абмеркаваць. Але я не буду расказваць вам, куды я пайду. Няхай гэта застаецца пакуль інтрыгай такой. А вось зараз трохі па навінах пройдзем і пойдзем у чат-рулетку. Збіраемся, пакуль 9 чалавек, бачу. Мікалайчык, бачу, вельмі прыемна бачыць у чаце. Так, Артем, я ведаю, я знаю, що ти дуже швидкий в цьому сенсі. Я ще, напевно, останній стрім не видавила, а вже на нього всі пішли. Але я щось переплутала, я пішла відразу не в трансляцію через Streamlab, а в прямий ефір. Ну, це звичка така. Яка новина? Зараз уся слава усього буду розповідати, трошки збираємося, тому що тільки розповсюдили стрім. Ви ж ведаєте, що треба трошки посидіти, порозмовляти, поки усі зберуться, а то я зараз усе саме смачне вам розкажу, і потім ми не будемо з вами обмірковувати події з іншими людьми, і мені, як учора, треба буде знову і знову повторювати одну і ту ж новину, я не хочу, тому трошки позбираємося. Оленка, вітаю, Оленочка, вітаю, Артем, рада бачити тебе, вельми. А малюся сині ключики, так, вельми приємно, усі свої. Слухайте, сьогодні у інші чати заходила, бачила, там так бомбить капітально, такой дикий принтер просто. А у нас тут спокойно, тихенько, покуль, все добре. Так, я тоді вимикаю, мабуть, чат у телефоні. Ён, коли вам буде не вельми... Тутэйшы шляхціч, я усе ролики, усе слаў, гляжу увечары, таму што, ну, у мяне просто няма часу. Я тут на коленках гэтыя стрымы раблю, і я просто не паспяваю. Багата сёння навін было, таму, ну, я пагляжу абавязкова. Я бачыла з Іларыонам, я зараз распавяду абавязкова, і я зараз дадам таксама ваши відео, каб яго нашы мадэратары маглі распаўсюдзіць, мае сябры абавязкова яго размясцяць. Я ўсім раю паглядзець. Я не глядзела, але я ведаю, што там будзе вельмі добра зробленае відэа, вельмі інфармацыйна цікавае, таму я абавязкова пагляджу. Вы ж мяне ведаеце, я такія рэчы ад сябе не адпускаю, таму што я ўпэўнена, што там ёсць што паслухаць і што паглядзець. Вось, проста мала часу. Чат менш зрабіць. Добра, Усяслав, зраблю менш чат. Я боюсь, я зараз выйду у Телеграм, тому што мне там паскіданы ўсе навіны. І я просто, мне насправді вельмі дрэнныя вочы ў гэтым сэнсе. Мае акуляры, на іх сеў хрэснік, і я сабе ўсё ніяк не магу новае заказаць. І насправді я просто дрэнна бачу, але я буду спрабаваць вас чытаць у чаце. Тут, тому що мне треба телефоном користатися, поки нема другого монітору. Юлечка, вітаю, зараз будемо розповідати, що нам сьогодні здобыть з вами.
Так, я багато не буду говорити, мені здається, що основні люди. Так, пробачте, коли ласка, у мене просто повний дом усіляких маленьких чоловічків, маленьких, вельми маленьких. І вони іноді видають неякі гуки. Тому пробачте, коли ласка, я сподіваюся. Так, я вийшла зараз з трансляції своєї, я її не бачу, тому коли ласка, прошу, коли ми припинимося, або почне тормозити стрім, напишіть мені, коли ласка, щоб я ведала, тому що у мене у стрімлабі все чудовно йде. Ага. Бачите, маленький чат, я вже не бачу, хто зайшов. Вова GT. Вова, вітаю. Ми тут плюшками балуємося. Ну, так буває. Так, давайте почнемо, напевно, з нашого сірого кота. 24 студеня ён повинен вийти. Його поїдуть зустрічати у Воршу. Усе. Зараз будемо розповсюджувати інформацію. Я зараз дам її. На каналі Сергія Тихановського є інформація, яка стосується, вчора він зробив анонс звертання до, я не хвалюсь, до нашого гаранта Конституції від свого імені, від свого каналу, і я так розумію, що сьогодні він пропонував зробити те ж саме з Щирим котом. До речі, я б хотіла зараз показати ось такий папір. Я його роздрукувала. Його треба буде потім підписати, відсканити і накерувати знову Сергію. Ну, це такий обратний зв'язок, щоб він мог від моєго так само імені додати цей лист і звернутися до гаранта Конституції з такими поясненнями. Коли цікаво буде, я можу зачитати те, що він пропонував, але тут 3 сторонки, я просто ведаю, що ви свідомі білоруси і українці, можете зайти на сайт Сергія, у описанні є усі форми, і тому пропоную, коли буде вельми цікаво. Він вчора у стрімі зачитував своїм, тому я, мабуть, не буду його зараз цитувати. Це зворот. Треба підписати, і так само сьогодні він вів стрім, у його була тема, яка стосується білоруської армії. Він так гучно замовив, як відкосити, але насправді по цій темі, це вельми складно насправді. І косити від армії, розумієте, це, на мій погляд, не зовсім відповідає закону. Треба не боротися з цими мельницями, а працювати системно. Тому тут пропонувати відкосити, це був такий, мені здається, стебний стрім. Я його не гляділа, тому я не буду його обмірковувати, тому що те, що не бачила, казати нема сенсу. Панове, тисніть подобайки. Дякую, Сяслав. Мені подобаються мої сябри, я не завжди нагадую, що треба зворот. Юля, дякую. Бачите, я ж кажу, тільки скажи і все, вже працюють. Білоруси в цьому сенсі, я зараз буду перебуватися, тому що ті білоруси, з якими я розмовляю, їм не треба казати, починайтеся. Слухайте, я не вельми активна. Я не бачу серед своїх сябров людей, які б спали. Ні, все-таки активна і постійно інформація йде, і додаються нові гурти. І я просто у шокі, тому що вельми цікаво зараз знаходиться у цьому середді, тому що, по-перше, багато розумних людей. Коли отримується щось здариться, хтось бросає клич, одразу багато людей починають повідати. І я бачу, що коли це поширюється, це кльово просто. Ти не відчуваєш себе одиним, ти не відчуваєш себе покинутим. Є люди, які міркують прикладно так, як міркуєш ти. І що мені вельми приємно, ми всі різні, з різних гуртів, з різних партій, але ми зараз, мені здається, вельми один одного підтримуємо і ввогуле немає сенсу, до кого ти відносишся, кого ти підтримуєш. Ми зараз ведаємо, що у нас одна біда, її треба прибирати з цієї країни, і ми вельми сябруємо поміж собою.
Гэта клёва, насправді. Я вельмі рада. Так, праваабаронцы вясны. Зараз я бы хацела звярнуцца да іх, таму што яны дадавалі сёння багата інфармацыі. Што стасуецца Зміцера? Пішам лісты. І заклікае таксама вясна. Пішам лісты. Так, разумееце, ідзе, па-першае, зараз багата дэзінфармацыі. Вельмі. Я і учора, калі Сергей папрасіў даць точную такую лічбу, колькі тэрмінаў яму дадалі, колькі судоў. І я побачила, што нават у наших суполках розныя ўжо ідуць інфармацыйныя крыніцы, і яны паміж сабой абсалютна розныя. Таму я наконт шэрага кота зараз магу точно абсалютна сказаць, ён адбывае другі тэрмін за мітынгі, якія праходзілі за незалежнасць Беларусі супраць інтэграцыі з Расійскай Федэрацыяй. Гэта другі тэрмін, 15 сотняў, ён павінен скончыцца 24 снежня, у студзеня, прабачце. І нашыя актывісты, нашыя сябры, усе, хто можа паехаць у Горшу 24 студзеня, калі ласка, едзем, таму што трэба яго адтуль ратаваць. Чаму? Таму што лісты нашыя ён хутчэй за ўсё не атрымвае, але мы пішам. І сёння, дарэчы, я прасіла, мабыць, зрабіць такі прыемны флешмоб для яго, калі адсылаецца ліст, просто сфоткаць, не трэба адрэсу сваю, але просто, што ён заказной паштоўкай пойдзе, і я прапаную потым зрабіць для Зміцера такі калаж з нашых конвертаў, якія мы адпраўлялі, і мне здаецца, яму будзе вельмі прыемна. У мяне ёсць каляровы прынтер, таму нават на любым паперы магу зрабіць. Мне здаецца, гэта цікавая ідэя, і вось такім чынам мы яго падтрымаем, калі ён павярнецца да нас зноў. Таму лісты пішам, надсылаем, неважна. Кажуць, палітычныя тэмы яму не дадаюць. Такія лісты, калі яны стасуюцца палітыкі ўвогуле. Але мне здаецца, калі напісаць проста словы падтрымкі, тут галоўнае, мне здаецца, не тое, што ты напісаў, а што ты ўвогуле напісаў. Таму я яшчэ не выканала сваю абяцанку, таму, чэсна кажу, я яшчэ не адсылала, проста не выстачае часу, але абавязкова у бліжэйшыя дні гэта зраблю. Так, Артем, уряд це трішки пізніше, ми це обміркуємо. І я тебе попрошу, будь ласка, всі досягнення Зеленського знайди, будь ласка, і, мабуть, мені в Телеграм скинь в приваті, як він їздив в Оман, як він був в Парижі, щоб я спис цей бачила, і я хочу додати ще до цієї новини. І повертаємося до нашого шерого котика, до Змітера. Праваабаронцы весны вырашылі падтрымаць цёплымі словамі блогера Змітера Козлова, вядомага як Шэры кот, якога трэці раз пакаралі арыштам на 15 сутак. Гэта той суд, які адбываўся 13 студзеня, яшчэ 15 сутак дадалі, але тут ёсць яшчэ юрыдычная такая, гэта не лазейка, гэта закон, і ён павінен працаваць, што трэці арышт па адной і той жа, яго зарыштавалі па адной і той жа статці, ён гэты тэрмін не павінен адбываць, таму што, я, на жаль, не паспела зноў-такі пабегаць па юрыдычных гэтых пытаннях, але сёння я бачыла інфармацыю, і я ведаю, што яна праходзіла дагэтуль, таму што гэта не першы раз, калі судзяць нашых актывістаў, і дзейсна павінна адпускаць, калі стацця адна і тая ж вешаецца. Таму тут павінны 24-го адпусціць, але, нагадваю, калі не працуе Канстытуцыя, астатнія законы таксама не працуюць. Таму я вельмі спадзяюся, што яго нарэшце нам аддадуць, і вельмі будзем яго чакаць у наших стрымах. Я ўжо, як кажуць украінцы, скучила за ним дуже сильно, мені його не хапає, тому що ён чоловік розумний, цікавий. Вітаю. Вітаю. На жаль, пробачте, коли ласка, я не бачу навіть кого. Ладно, я не буду гулькатися. Вітаю, хто зайшов. Google зайшов до мене, гэта цікаво. Так,
да вясны павяртаюсь. Магчыма, што гэта не апошні арышт блогера. Сёння паштоўкі адпраўляюцца ў Оршы, дзе адбывае пакаранне казлоў. Дзміцер, далучайцеся да акцыі і вы адпраўляйце паштоўку ці ліст Дзміцеру Казлову на адрас 211 030. Город Орша, вуліца Энгельса, дом 25, і ЧУ Казлову Дзміцеру Олеговичу. Да рэчы, сёння пытанне было, дадавалася дагэтуль інфармацыя, не было імя па бацьку, а гэта абавязкова трэба указваць на канвертах, таму што не прыме пошта і не адправіць канверт. Таму нагадвае таксама нам вясна аб тым, што неадбытыя арышты маюць палітык Павел Севярынец, актывіст Максім Урбанович і наш блогер Сергей Тихановскі. Яны яшчэ... Але я спадзяюся, што мы зараз гучна, калі... Шокоўны. Бачу, дзякуй. Шокоўны, рада бачыць, так мне зручна. Олексій, бачу. Вітаю, друже. Дякую, що зайшов. Так, з арыштам по Дзміцеру разабраліся. Такім чынам, ён адбывае зараз 30 сотняў, тому што яго арыштавалі 26 снежня. 24 снежня будзе 30 сотняў, як ён адбывае свой тэрмін. І я спадзяюся, што яшчэ адзін тэрмін, які датычыцца рашэння суда ад 13 студзеня, яго не кранецца, і мы зможам яго адбіць. Таксама учора я не пабачыла гэту навіну і, мабыць, не сказала яе учора. Павел Севярынец прапанаваў звярнуцца да міжнародных арганізацый наконт таго, што адбываецца ў Беларусі, каб не дапусціць рэпрэсій і абараняць нашых і палітвязняў, якія зараз адбываюць тэрмін. Гэта не выключна шэры код. Ёсць людзі, якія ў нас сядзяць не сотні, а гады, таму іх таксама трэба ратаваць, таму што яны селі па палітычных стацях, што ўвогуле тут проста супярэчыць Канстытуцыі. Также вясна паведамляе аб тым, што на сёння, гэта 15 студзеня інфармацыя, амаль на 100 000 рублёў аштрафаваны ўдзельнікі акцыі за незалежнасць. Заклікаем дапамагчы. Па падліках вясны за снежань і студзень у краіне адбылося больш за 140 судоў, дзе судзілі актывістаў за акцыі 7, 8, 20 і 21 снежня. На 15 студзеня, то бок сёння, агульная сума штрафаў склала 99 652 рублі 50 копеек. Гэта каля 47 000 доляраў. 11 чалавек асуджаны агулам на 225 сотняў. Людзі працягваюць атрымваць позывы ў суды. Наперадзе чакаецца каля дзясятка новых пасяджэнняў. Пасяджэння гэта суды, а можа яшчэ і болей. Праз 5 дзён пасля старту кампаніі Buy Help для дапамогі рэпрэсаваным за гэтыя акцыі ўжо собрана больш за 18 000 доляраў. Грошы пойдуць на аплату штрафаў і ўтрыманне на сотнях асуджаных актывістаў. Але, як бачым, гэтых грошаў недастаткова, піша вясна, таму збор сродкаў працягваецца і мы заклікаем актыўна далучацца да кампаніі падтрымкі. Так, тут нарэшце трохі яны мне дадалі такую інфармацыю, і мне прыйшлося зрабіць рэверс. Я хацела дапамагчы аднаму чалавеку, а тут атрымліваецца, што трэба ратаваць сваіх. Таму мне прыйдзецца прасіць прабачэння за то, што я... я, мабыць, выканаю абяцанку, але трохі пазней. Усяслаў, як навіна? Вам спадабалася? А што Белукар? З тролем разам з тролем разам з лампавай ватай празмаўляў. Конституція просто кніжка з казкамі. Нешта, напэўна... мы павінны дабіцца таго, каб яна працавала. Разумееце, можна абмяркоўваць бясконца, доўга, якая яна, якога яна колеру. Дарэчы, сёння будзем спытаць, якога колеру Конституцыя. Але
Ну, трэба ж рабіць усё, каб яно працавала, разумееце? Таму пішам лісты, звароты, закідаем іх паперам. Я казала ўжо ўчора аб гэтым, таму не буду сябе зараз зноў паўтараць. Сёння я пабачыла цікавую навіну, якая датычыцца нашай Англіі, Вялікай Брытаніі, якая выходзіць з составу Еўрапейскага Саюзу, і галоўная навіна для беларусаў, яна пачынае накладаць на нас свае санкцыі. У паведамленні праўлення сказано, што санкцыі павінны пабудзіць уладу Беларусі паважаць дэмакратычныя прынцыпы і інстытуты, а также разделение улады и верховенство закона у Беларуси. Пробачьте, я просто з російська перекладаю одразу. Воздерживаться усісла дапамагі, калі ласка, адзей, якія падаўляюць грамадзянскі рух у Беларусі, расследовать и возбудить. Слухайте, вось юридичные пошли. Короче скажу. Яны вымагаюць, каб у Беларусі соблюдали правы грамадзян, а таксама адкрылі свае кансервы па справах, якія стасуюцца Юрыя Захаренка, Віктора Ганчара, Анатолія Красоўскага і Дзміцера Завадскага. Нагадваю, гэта людзі, якія зніклі у Беларусі. Недавно был прапанован для перагляду один фильм, дзе распавядалі, што з імі адбылося, але пакуль няма следства, гаварыць аб гэтым вельмі цяжка. Таму Вялікая Брытанія, прабачце, вымагае зараз гэтыя справы зноў адкрыць і правесці празорае следства. Ёсць мемарандум, яго размясціў на сваёй старонцы Тутбай. Можна пачытаць, азнаёміцца, што яны вымагаюць ад нас. Але галоўная навіна, што вводзяць санкцыі адносна Беларусі зноў і зноў. Устрымлівацца. Дзякую, Сяслаў. Устрымлівацца. Так, Фашысцкая Народная Рэспубліка, Белукар. Чатаўская народная. Рэні, вітаю, рада бачыць. Так, ЧНР гэта такая беларуская прапанова, называцца. Я была ў стрыме ў Ягора, калі хлопцы прапанавалі, і Ягор іх вельмі там бараніў за тое, што яны пачынаюць рэвалюцыю ў чаце. Гэта было вельмі смешна, насправді. Так, далей, ідзем па навінах. Сёння канал нехта пасмяяўся, таму што у Беларусі падаткамі абкладзена ўсё і ўсе, прычым не маленькімі, але ёсць адна сфера, якую гэта не датычыцца, і гэта крыптавалюта, але тое, што адносіцца да дэкрэту нумар 8 о развіцці цифровой эканомікі, да 1 студзеня 2023 года беларусы не будуць сплачваць падаткі, а пасля 2023 года яны будуць сплачваць падаткі з аперацый, якія стасуюцца крыптавалют. Так. Рэйні спяваў кукумбу на сваім стрыму. Я не чула, каб вы спявалі кукумбу. Я просто заскочила і выскочила. Трэба глядзець вас. Але я, калі буду ўсе стрымы глядзець, мне здаецца, мне нават можна і не спаць увогуле, таму што я буду вісець выключна ў стрымах, і вакол мяне нічога не будзе. Ні працы, ні дзяцей, нічога. Таму прабачце, сябры, я захожу, але на некаторы час, таму што ёсць справы, якія трэба рабіць мне агульна. Так, па беларускіх справах мы прабегліся, штрафы даведаліся, якія... Галоўную навіну не прачытала, яна ў мяне першая сёння стаіць, і я да яе не далістала трошкі. На маім канале ёсць невялічкае інтэрв'ю, яно там, здаецца, 5 хвіліначак яно. Я брала не інтэрв'ю, я размаўляла з Янам Грыбам, гэта наш вядомы паэт.
наш актывіст. Ён заўсёды выходзіць, ён летні чалавек, яму 83 гады, але ён заўсёды на плошчы, і я з ім не так даўно пазнаёмілася, я на сорам свой не ведала, хто ён, таму што я дагэтуль не так часта туды хадзіла, скажам так. І я з ім паразмаўляла, і мы з ім пасябравалі, ён ведае мяне, ён бачыць мяне, і ён ставіцца да мяне вельмі з павагай вялікай, як і я да яго. Вось, і сёння мы атрымалі навіну, яго не могуць арыштаваць, таму што ён уже дастатне такі ва ўзросце чалавек, але яму дадалі штраф $810. Пенсія у Яна Івановича, мне здаецца, Яна Яновича, прабачце, мне здаецца, дзесьці, ну, мабыць, $150, калі ёсць, а мабыць і менш, таму што ён пісьменнік, а пісьменнікі, вы ж ведаеце, гэта не эліта, і таму. Юра Карпенко, вітаю, дзякую, што зайшоў. Таму вось Ян Янович наш сёння таксама быў пакараны нашай уладай за тое, што ён абараняе незалежнасць Беларусі. Сёння да слёз, калі чытала гэтую навіну, ну, разумееце, ёсць Ніначка Багінская наша ўсё, можна сказаць, і ёсць Ян Янович. І ёсць яшчэ некаторыя актывісты, якія проста... Дзякуй, Артем, ты зарабіў мой вечар, зараз распавядаць буду. Ёсць актывісты, якія, ну, насправдзе, яны не заслугоўваюць того, што адбываецца, таму што яны душой і сэрцам выходзяць за сваю моладзь. Слухайце, ну, разумееце, яму лягчэй сядзець дома перад тэлевізарам, папіваць гарбату і нічога не рабіць. І ён не гучны, ён вельмі спакойны, ён ходзіць, размаўляе з моладдзю, ён піша вельмі прыгожыя вершы, ён мне падараваў свой верш, які датычыцца 2014 года, таму што мы з ім размаўлялі, я яму расказала сваю трошкі прыватную гісторыю, і, разумееце, ён 100% мне проста падараваў верш, які проста да сэрца мяне крануў. Я потым па суполках, мабыць, яго распаўсюджу, таму што, ну, зачытваць мне яго тут, напэўна, не зовсім бяспечна, але ён проста... Беларускі хлопец, вітаю. Паштет, вітаю. Слухайце, столькі імён новых. Я буду з вами знаёміцца тут пакуль. Так, зараз давайте, мабыць, трошкі абмяркуем. Я просто не хочу затрымваць вас. Учора стрым шоў 1,5 гадзіны. Мне здаецца, гэта, ну, доўга. Не трэба такія дліннючыя рабіць. Караценечкі, быстро прабегліся, скоренько прабегліся, хутка. Прабачце, слухайце, усе мовы перабрала свету, пакуль дабралась до беларускай. Хутка прабегліся па навінах, адмеркавалі, вы ў чаце паміж сабой паразмаўлялі, прывіталіся, адзін аднаго пабачылі. Я толькі зараз, мабыць, на сабе адчуваю, што такое чат. Гэта сябры мае. Я сама доўгі час была ў чаце, я пазнаёмілася з людзьмі, з якімі я зараз размаўляю. Богдан, вітаю у чаце. Каго любіш? Люблю Беларусь. І Украіну. Я заўсёды дадаю, мне дзве краіны ў сэрцы, ў душы, таму я люблю Беларусь і Украіну. І я ведаю, што Кастусь Каліноўскі быў бы не супраць. Так, давайте, мабыць, зараз украінскія новости, навіны. Я не хочу абмяркоўваць запареблікавыя навіны, таму што мне здаецца, што я маю на ўвазе ардынцаў увогуле маёй увагі не заслугоўваюць. Але тут, ну, разумееце, такая навіна, што одно другое кранецца, таму прыйдзецца распавесці, што іх адбылося. У іх сёння ўправленне ўшло ў адстаўку. Оленочка, ти стрім Лоцмана, чому не дивилась, Артем? Зараз повернемося до Зеленського. Я дивилась, Артем, його. Коли ти хочеш почути мою думку, ну, слухай, ну, криса. Він криса. Я не володаю інформацією, і я не лезла в гэтую історію, тому що вона мене увогуле не дотичиться. Я бачила виключно людей, якія, ну, яких закранула гэта гісторыя, і я збоку просто, ну, спостерігала, українською скажу, спостерігала за цією всією історією, і вона мені не подобалась, тому що я бачила, який тиск іде, і коли воно зараз ось таким ось чином проявляється, ну,
вчора був стрім, і сьогодні був стрім. І коли їх подивитись і один, і другий, я бачу на чиєї сторони, на чиєму боці ця правда. Я на стороні Василя, інтерхунти, і я його підтримую. І якщо буде необхідно, буду підтримувати далі, тому що сьогодні я побачила просто сором, жах і таке дуже погана історія. Насправді, я йому сьогодні, цій крисі, я йому не повірила, чесно. І я бачила, що відбувається в чаті, більшість людей також там дотримувалась такої думки. Це не тому, що я в яких там спільнотах чи ще щось таке, ні. У мене дуже багато знайомих і друзів, і різних суполок, і гуртів, тобто розумію, що я людина така. В цьому питанні абсолютно незалежна. Тому не буду їх обговорювати, тому, дивіться, не сваріться. Так, Артем, так, не треба. Це дуже така некрасива історія. Вона мені не сподобалась, і я не хочу до неї звертатись, тому що є люди, вони між собою розбираються, я не полізу в це. Я з свого боку, з боку спостерігача, скажімо так, людина, яка просто дивиться на все це, я можу виключно свою думку висловити, але не обов'язково опиратись на неї. Але я кажу, я з Василем. Для мене це дуже важливо, я не хочу ні щоб його, ні щоб тим більше Фархада, який в Гуглі, він... Так, в этой истории, я не хотела эту историю обмерковывать, потому что я ще раз скажу, она меня не стосується, і просто я висловила свою думку, можете з нею не погодитися. Але, мені здається, гэта 4 підписчика. Вячеслав, я веду, гэта наші сябри. 32 подобайки. Дякую велике. Щиро дякую. Пробачте, Вячеслав, я виправлюся обов'язково. Тому що в мене просто величезне дякую. Гэта українська і ведаєш, у мене в голові дві мови завсюди, і вони поміж собою там витісняються. Одна другою. Одна каже, я буду, а друга каже, я буду. Тому я стрибаю по мовах. Так, у своїх стримах і в Гуглі, і в житті. Я коли розмовляю з українцями, я можу розмовляти з ними однольково і в один час як білоруською, так і українською мовою. Я навіть сама зараз дотичиться, так, дотичиться. Дякую. Стосується української, дотичиться білоруської. Будемо зараз перекладати. Юрій, запитання, що таке Гоголь чи Гоголь? Мені здається, Гоголь, тому що це ж українська. Ні? Я не знаю, Юрій, чесно. Я так і не зрозуміла, що чоловік пише. Зараз пойдемо. Я зараз дочитаю українську новину і пойдемо. Артем мне скинул новину, просто вы весь смак почуєте, не почуєте, а на себе зараз. Просто якщо мені так сподобалося, як відкоментували це. Підсумки України. Буду українською читати, тому що українська мова мене зрозуміє. Зеленський. З'їздив у Францію, згорів собор Божої Матері. З'їздив у Німеччину, розбилося 2 винищувача. Єврофайтер, а Меркель було дуже погано, ледь трималася. З'їздив у Канаду, розбився літак, 4 людини загинуло. З'їздив у Туреччину, вибухи на військових складах. З'їздив у США, запустив імпічмент Трампу. З'їздив у Японію, згорів 500-річний замок. З'їздив у Оман, помер султан Оману. Есть неподтвержденная информация, что он залетав у Москву, припинився виключно у Внуково, не допрацював, тому що виключно у відставку правління вийшло. Коли б дійшов до Кремля, тому я просто звертаюся зараз до українських своїх сябрів, пропонуйте вашому усьому таки доїхати до Кремля. Гэта працює. Мені здається, яно повинно працювати, розумієте? Ён же ж тільки в аеропорті був. Тому виключно правління. А треба до Кремля дійти. Ось коли він дійде до Кремля, там все буде. Бубочка. Я навіть так.
Я приберу все слова, все посты, все. Я ему все прошу просто. Просто. Я ніколі не перабывалась, калі так можна казаць, але ў гэтым выпадку, калі ён з'ездзіць у Москву, у Крэмль, і гэта зноў спрацуе, я абяцаю, я абсалютна і перафарбуюсь, і пераадзягнусь, і пераабую, і все на свеце зраблю. Толькі, калі ласка, прапануйце, няхай купіце білет, няхай ўжо ляціць. Няхай уже ляціць, тому што яны зараз будуць зменьваць канстытуцыю, будуць рабіць новыя умовы. Так, новыя умовы, таму так, мне скидываюць інфармацыю паралельна з шэрым катом. Зараз я трошки адайду. Ну, украінская тэматыка Бубачка One Love, так. Здесь мне так смеялася. Мне было вельмі смешна, калі написали, што ляці ў Крэмль. Все, ты готов, парень, готов. Жыве Беларусь, слава Кастусю. Так, згодна, пагоджваюсь полностью. Так, зноў что-то, нешта адбываецца. Я зараз павярнусь да Зміцера. Вядома, трэці раз. Так, ну я распаўсюджу. Так, я рассказывала, что 13 студзеня яго ў закрытым рэжыме, ён не быў на судзе. На жаль. Ён бы мог... Але мне вельмі цікава тут адзін момант, чаму не аскарджваюцца гэтыя суды. Чаму яны не даюць апеляцыю. Зміцер адчувае сябе добра. Я так разумею, што гэта яго адвакат, яго абаронец надае інфармацыю. Юлечка, дзякую за інфармацыю. Уже абмеркавалі гэтыя рэчы. Так, ну што, я зараз спрабую у чат-рулетку, калі не атрымваецца зараз выйсці. У мяне тут уже все налаштована. Мне просто трэба выйсці ў чат-рулетку. Я могу зляцець, але я павярнуся і ўжо з чат-рулеткай. Добра? Я тут зараз паспрабую. Вы не уходите, калі ласка, не збягайце, таму што пойдзем зараз. Зараз я спрабую гэта ўсё зрабіць. Вы трохі адпачніце. І я вымкнула чат. Молодец. Так. Ён у мяне знік увогуле. Ну ладно, гэта такое. Зараз я павярнусь у трансляцыю, каб бачыць, што ў нас адбываецца з трансляцыяй. Трошки пачакайце, таму што я, разумееце, наладжана, так. Налаштована гэта украінскаю. Прабачце. Зараз я павярнуся ў свой стрым, каб бачыць, што я ёсць, і я нікуды не знікла ад вас, таму і чат бачу. Так, давайте мы тут зробім зараз прыгажосць, вось такую. И пойдем у рулетку. Пойдем у чат-рулетку. Сябры, я з вами пакуль яшчэ тут. Зараз робім усё, што можна у гэтым сэнсе. Таму Александр Дед. Вітаю вас у нашым чаце. Так, зараз пойдзем. Нешта ў мяне атрымваецца. Зараз я пагляджу, ці працуе. Макалікі будуць. Вы хотите до Мацкалю? Слухайте, я, разумееце, я казала, што я до Мацкалю не пайду. Але... Так, зараз я вымыкаю камеру з ноутбука і вмикаю яе. Я яе прыберу зараз увогуле і пойдзем у чат-рулетцы. Што у нас адбываецца у чат-рулетцы? Ну, давай. Давай, вмыкайся, калі ласка. Прывітанне, чорны бусел, вітаю. Зараз я спрабую дадаць камеру, таму што зараз
одну хвилинку, тому що я увогуле приберу то, что у меня тут есть, тому что камера не чапляе. Ну, прибирайся. Прибирайся, коли ласка. Выдалить. Ну. Зараз. Тут, ну, я технічна така, ви ж ведаєте. Ну, і що? Я зараз видалю эту сцену просто, мені здається, і все. Я потім нову зроблю. Мені треба зараз чат-рулетка. А, і воно так не прибирається. Добре, Усяслав. Мабуть, ви мені пропонуєте, що я можу зробити, щоб перейти у чат-рулетку. Мені треба камеру настроїти тут. Так, кум допомог з ОБС, але я зараз не ведаю, як мені перемкнути сцену просто на чат-рулетку. Зараз ми спробуємо. Каб яна захватила камера мяне, бо, бачите, я не бачу, чому яна, і я не можу прибрати сцену. Я не можу зараз з тобою розмовляти, пробач, коли ласка, я ж у стрімі. Так, перший затик почався, ну, зараз спробую ще раз. Камера чіпляє ноутбук, і я не можу її відчепити. Зараз спробуємо ще раз. Мені треба відчепитися від... все. Пробачте, коли ласка, я просто не видела, як це робиться. Я ж тут перший раз, можна сказати. І тому, і тому. І тому зараз ми спробуємо знову і йдемо. Стрім завис. Чудовно. Ні, все добре, я просто вимикаюсь. Все добре. Все добре. Олександр, я зараз вихожу у чат-рулетку, мені треба замінити тут некоторые сцени, які були дагэтуль. Я не можу з вами розмовляти, коли у мене працює чат-рулетка. Тому все треба робити послідовно. І тому я просто вимикаю сцени. Крутые блогери це роблять одразу, а не крутые, ось як я, вони трохи, скажімо так, ну, не вельми гэта робіць быстро, і тому трохи почекайте. Перезавантаж. Так, зараз роблю. Грузиться. Я так розумію, ви мене чуєте, судя по чату, я бачу вас, чую вас. Тому все буде зараз добре. Грузиться рулетка, зараз пойдем. Напишіть, коли ласка, ці ви мене чуєте. Тому що бачить, зараз убачите, а ось ці чуєте, гэта інше питання. Ну, трансляція у мене йде, тому я бачу, що все в гэтым сенсі добре повинно відбуватися. І ОБС не злітає, тому... А що відбулося? Хтось когось видалив? Вячеслав, вітаю. Грузиться рулетка, зараз поглядим. Що у нас тут відбувається з рулеткою? Так, зараз. Угу. Не хоче ён. Загубив рулетку. І що тепер? І що тепер? Ну і що? І що ми будемо з тобою робити? Давай. Чапляй. Ён загубив рулетку. Ну що ти будеш їм робити? О, єсть. Побачив. Добре.
Усё. Зрабіла. Усё, зараз будзе прыгожа. А што здарылася? Хто мне абідзеў майго рудакі? Чую. Добра. Дзякую, Артем. Не баньце мне, калі ласка, маіх сяброў. Вы ведаеце, каго трэба баніць. Так, зараз. Я просто не бачу, я бачу, што я ўжо пайшла ў стрымлабе, але я не бачу, каб я йшла ў стрыме ў сябе, таму зараз хвіліначку чакаем. Чую, не пачую. Так, а што гэта ў нас адбываецца? Што адбываецца зараз? Ну, мне не падабаецца такая затрымка насправдзе, таму што... Ну, і што? Так, зараз хвілінку. Зараз хвіліначку, таму што я не бачу проста, каб я была ў трансляцыі. Я бачу чат, але не бачу, каб шла трансляцыя. Так, хлопцы, зараз я спрабую. Слухайце, гэта тэхнічна складана насправдзе. Я не думала, што гэта будзе з такім затыкам. Але зараз спрабую яшчэ раз. Так, ну я ж бачу. Готово. Ну, што такое? Мабуть. Так, я не бачу, чому... Затрымка вельмі вялікая. Затрымка вельмі вялікая. Зараз павінна ўсё будзе працаваць. Так, але я бачу, вельмі вялікая затрымка ідзе. Таму вы насправдзе, я не ведаю чаму. Я сёння всю затрымку прыпыніла, таму я не ведаю, чаму яно так завісае і адвісае. Так, што там у нас ёсць? Мабыць, зараз адвісне, вісне. Так. Так, ён мне піша, што з-за таго, што я включила чат-рулетку, яна пачынае віснуць. Так, ну і што? І ці мы пойдзем у чат? Ну, капец. Ну, капец. Не, висит. Так, треба запускать. Зараз я спробую перезавантажить. Где здесь? Да, может быть, здесь можно перезапустить? Не? Рулетку, не?
Так, але я не ведаю, що Стівен не хоче працювати як треба. І висить. Есть сыр? Сыр. Так, ніщо він не хоче працювати. Що таке? Чому ти не хочеш працювати? Ну что такое? Что тебе не подобается? Чего ты так тупишь? Ну. И повис. Молодец. Молодец. Ну и что? Угу.